Владимир Корбан. Байка «Козёл и муха». Аднойчы між козлом і мухай сіняй размова гэтка ў хляве зайшла. «Заўжды, — сказала муха, — я была і буду, вось клянуся, гераіняй». «Што зрабіла ты?» — спытаць дазволь. «Як што? Няўжо не разумееш? Ты гэткага зрабіць ніколі не сумееш». Зірню гару. Што бачыш? Стой! Дык паспрабуй па ёй над намі прайсціся да гары нагамі. Не ўдасца? То-то ж! Сіняя узнялася і паказала нумар свой. Па столі сапраўды ўніз галавой прайшлася. Козёл ажно прысеў, мякеча: «Вось іна, а я ў геройстве ейным сумняваўся. Такая ж спрытная яна. А што, калі і я?» І тут жа разагнаўся, падскокнуў угару дзівак, ды грымнуў на падлогу так, што свет яму немілы здаўся. А муха падае: «Вышэй, вышэй бяры, выкручвай ногі да гары, да століка пытамі дакраніся». Козлу ж не да таго, ён ледзь жывы і ўнізе. Здаецца, што сканае без пары. Ты ніву лепіў зары, дык можа хто й палічыць за героя, заўважыў збоку вараны. А то бярэшся за пустой. Дурны ты, браце мой, дурны! Запомніць кожнаму не шкодзіць. Герой не той, хто да гары нагамі ходзіць.